Ад таго, як мы расставім знакі прыпынку, часам залежыць вельмі многае. Напрыклад, лёс адносін паміж мужчынам і жанчынай. Новы спектакль «Распранайся, будзем размаўляць» Альфа-тэатра яшчэ адна спроба зазірнуць пад коўдру і пераканацца ў тым, што ў адносінах паміж мужчынам і жанчынай нават сёння секс грае далёка не галоўную ролю. І акцёры тэатра, і аўтары п'есы Вячаслаў Ніканораў і Міхаіл Співаковскі працягваюць заваёўваць цікавасць і любоў публікі дыялогамі на смелыя тэмы. Успрымаеш не травматычныя змены. Ты займаешся тым сам сабой, думая пра другіх жанчын, понимаеш? А, так давай сделаем по-другому. Давай я буду заниматься этим с другими женщинами, а думать о себе. Прама і адкрыта, не хаваючыся за эфемізмы, акцёры падаюць гледачу праўду жыцця, а дакладней праўду яго цёмнага боку, які раней шчыльна прыкрывалі цяжкімі фіранкамі. Гледача запрашаюць пасмяяцца над вядомымі сітуацыямі, якія абавязкова здараліся, калі не з імі самімі, то з кім-небудзь з іх асяроддзя. І вось дзіўна, нягледзячы на шурпатасць тэмы, у спектаклі няма пошласці. Глядач смяецца не чырванеючы, а ігра артыстаў гэтак пераконвае, што здаецца, што яны проста прапануюць публіцы адкруціць стужку асабістых разважанняў пра жыццё, у якой кожнаму наканавана граць ролю мужчыны ці жанчыны. Пока мы тут с тобой, значит, работаем, я на них смотрю, они тоже упрямые такие. И мужик, главное, вот мужик молодец, ты знаешь, он такой... Она тоже старается, да? Мужик, знаешь, такой, с таким вдохновением работает. Я думаю, чем я хуже? Знаешь, начали мы как-то так с ним соревноваться. Василь Козлоў, Міхаіл Эсьман, Александр Зелянко, Александра Богданова, Алёна Шкуратова і Марына Дзянісава па-майстэрску выбудоўваюць эпізоды, у якіх героям даводзіцца ўдакладняць пунктуацыю. Пайсці нельга застацца і любіць нельга расстацца. Так вызначылі дзве галоўныя ў адносінах палоў дылемы аўтары п'есы, якая напорыста заваёўвае ўвагу мінскага гледача. Часам здаецца, што для сучаснага тэатра зусім не засталося забароненых тэм. Але сапраўдны тэатр, нават калі ён тычыцца пікантных момантаў, наводзіць гледача на сур'ёзнае разважанне.